Я марыў з дзяцінства круціць кіраўніцу. Я бачыў падлеткам шафёрскія сны, што еду далёка на чужую зямліцу, дзе дзед мой бацька зусім не былі. Малюся я Богу, прасіў я машыну, і вось пасля войска настаў мой тут час, і мне даручыла былая краіна, амаль што навюткі зялёны КамАЗ. Ніхто з шафяроў мне тады не зайздрасціў адважных паехаць. У рэйс не знайшлося, шаша ўся разбіта, рабуюць бандыты, а мне той КамАЗ з дзяцінства быў марай. На ім працаваць гатоў я быў дарам. Я плакаў ад шчасця, што мару спаткаў. Душу я і працу у машыну укладаў. Як едзе машына, не схопяць бандыты, іх скіну з шашы, і скончыцца бітва аднойчы марозам. Згарэла кабіна, я жыць не хацеў. Тушыў я машыну, мяне ўратавалі чужыя там людзі. Тлумачылі мне, машын яшчэ будзе, бяжыць жыццё, імчацца кіламетры. Я іх мільёны коламі круціў, я меў машыны розных фірмаў свету.